чаканні сапраўднага вясновага цяпла вучні другога аду класа 25 магілёўскай школы прапанавалі альтэрнатыву традыцыйнаму абраду зазывання вясны і цяпла з саракам. Яны не ляпіліжо ў руку з теста, а запускалі іх у неба. У нашай рурыцы на ўласныя вочы палёт птушак са шчырамі пажаданнямі вясны,бра шасця цяпер, напэўна, павінна пацяпляць. Да сустрэчы ў эфіры.